Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучык. Сёння мы пагаворым пра раку Дняпро. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Першае пытанне. Адкуль паходзіць назва? Назва ракі Дняпро, яна паходзіць са старажытна-скіфскай ці старажытна-сармацкай такой мовы, якая абазначае вялікая рака. Ёсць такі варыянт яшчэ, якая абазначае заднюю раку, задняя, то значыць яна за Днястром. Па-грэцку Дняпро гэта Барысфен, што азначае паўночная рака. Старажытна-славянская мова называе Дняпро Славуцічам, што азначае сын славы ці рака вялікай славы. Такім чынам ёсць некалькі назваў, ёсць некалькі этымалогіяў, але сама назва Дняпро яна менавіта з тых моваў скіфска-сармацкіх. Можаце даць характарыстыкі ракі? Яны складаюцца з некалькі паказнікаў. Па-першае, што гэта 4-я па даўжыні рака ў Еўропе. А яе даўжыня на сённяшні момант складае 2201 кіламетр. У тым ліку па тэрыторыі Беларусі 690 кіламетраў. Гэта рака, якая мае агульную плошчу вадазабору 504 тысячы квадратных кіламетраў. Гэта велізарная плошча, маецца на ўвазе рака з усімі яе прытокамі. Рака таксама вельмі такая цікавая, у тым сэнсе, што вельмі шмат відаў розных раслін, толькі 70 відаў рыбаў розных, і каб яна замерзла, патрэбна мінусавая тэмпература на працягу не менш чым 20 дзён. Праз раку Дняпро пракладзена не менш за 100 мастоў. Агульная характарыстыка таксама палягае яе ў тым, што гэтая рака, яна з'яўляецца, напэўна, самай вялікай па колькасці вадасховішчаў, якія зроблены на ёй. Гэта ў асноўным на тэрыторыі ўкраіны. Андрусь, якія найважнейшыя населеныя пункты размешчаны на Дняпры? Рака пралягае па тэрыторыі 3 дзяржаваў. Гэта Расійская Федэрацыя, Беларусь і Украіна. Значыць, у Расіі найважнейшы пункт, відаць, горад Смаленск. Канешне, безумоўна. Калі казаць пра Беларусь, то тут Орша, Магілёў, Жлобін. Цікавы момант, што калі ў вярхоўях дзесьці ў Магілёве шырыня ракі Дняпро яна дзесьці ад 800 метраў да 1 кіламетра, то ўжо на мяжы з Украінай, а шырыня яе дзесьці ад 3 до 5 кіламетраў даходзіць. А ва Ўкраіне там у раёне Запарожжа да 18 кіламетраў шырыня гэтай ракі. І, канешне, патрэбна сказаць пра украінскую сталіцу, горад Кіеў, які размешчаны на гэтай рацэ. Таму, канешне, калі вандраваць уздоўж ракі, то наведаеш шмат славутых гістарычных мясцінаў. Дняпро ў гістарычных падзеях. Першыню рака ўзгадваецца ў творах грэчаскага гісторыка Герадота, якога называюць бацька гісторыі. Ужо тады ён узгадвае такую раку, якую называе Барысфен, што яна вялізная такая рака, таямнічая. Пазней, калі ўтварылася Кіеўская Русь, Кіеў быў заснаваны, узгадваецца ў аповесці мінулых гадоў. Таксама Дняпро – гэта рака, якая, канешне, узгадваецца ў шматлікіх беларускіх летапісах і хроніках. У тым ліку звязаных са шляхам з варагаў грэкі. Таму што заходняя дзвіна, Дняпро, там ішлі барацьба паміж князямі полацкімі, кіеўскімі. У Вялікім княстве літоўскім, фактычна, рака на ўсім сваім працягу ў часы Вітаўта была на тэрыторыі Вялікага княства літоўскага. І тут яна звязваецца, канешне, з упадзеннем у Чорнае мора. Калі казаць ужо пра пазнейшыя стагоддзі, то гэта Запарожская сеч, гэта барацьба Расіі і Рэчы Паспалітай. У час паўстанняў таксама гэта рака выкарыстоўвалася як такая водападзел. Падчас падзелаў Рэчы Паспалітай па берагах Дняпра
па Дняпры быў першы падзел 1772 году. У 1943 годзе была вялікая такая аперацыя савецкай арміі па фарсірванню Дняпра. Гэта бітва за Дняпро, адна з найбуйнейшых у свеце ўвогуле такіх бітваў. Таму вось у гістарычных падзеях Дняпро мае сваё месца. А рака Дняпро ў літаратуры і мастацтве? Калі казаць пра літаратуру і мастацтва, то калі пра беларускую менавіта, то мне здаецца, што найлепшым такой ілюстрацыяй будзе прааналізаваць творчасць Владзіміра Караткевіча. Ён нарадзіўся ў Оршы, і ён напісаў пра Оршу, таму я і люблю Оршу першым вялікім каханнем, якое не знікне, напэўна, нават з маім жыццём. І ён вось там гуляў на Дняпры. Это першыя дзіцячыя ягоныя гады. Ён напісаў Дняпро ў некалькіх сваіх творах. Калі пачаць з найвядомейшага рамана «Каласы пад сярпом тваім», то там усё адбываецца дзеянне ў Прыдняпроўі. Нават вось Алесь Загорскі, калі спрачаецца са сваім дзедам наконт саманазвы нас як нацыянальнасці, ён кажа, што вот мы беларусы, а дзед кажа, мы не беларусы, мы прыдняпроўцы. Таму што беларусы лічылася небяспечна, калі ён лічыць, што вось Прыдняпроўе і там шмат падзей адбывалася на Дняпры. Пасля пралог да рамана нельга забыць. Гэта «Паром на бурнай рацэ» называецца апавяданне, і там усё дзеянне адбываецца на Дняпры. Дзеянне часоў паўстання Кастуся Каліноўскага. У 1863 годзе адбываюцца усе падзеі. Пазней, канешне, калі мы глядзім ўжо на творчасць Владзіміра Караткевіча, то трэба сказаць, што розныя ягоныя там замалёўкі, апавяданні, напрыклад, «Зямля пад белымі крыламі», там цэлы гімн Дняпру, ён так яго апісвае, проста гэта варта прачытаць. Пра мастацтва мне асабліва найбольш падабаецца малюнак, карціна Архіпа Куінджы «Месяцовая ноч на Дняпры», вельмі прыгожая. Хоць ёсць безліч карцінаў. Ёсць у творчасці Тараса Шаўчэнкі, ёсць у творчасці розных беларускіх мастакоў, але гэта будзе дастаткова, думаю. Андрусь, кожная рака мае свае прыродныя асаблівасці. Чым вас уражвае Дняпро? Па-першае, я хачу сказаць, што сваёй веліччу. Веліч, якая, мне здаецца, уплывае на характар тых жыхароў, якія жывуць. І другім, проста яна вялікая магутная рака. І сваёй прыгажосцю. Розныя берагі. Калі адзін бераг вельмі высокі, там проста яго цяжка залезці, то другі проста такі. Я думаю, як гэта так Господ стварыў, што яно не можа там разліцца і выцечы. Для мяне это найбольшае ўражанне. Тытул самай доўгай ракі па праве носіць Дняпро. Рака Дняпро першая ў Беларусі і чацвёртая ў Еўропе па даўжыні і плошчы басейну, пасля Волгі, Дуная і Урала. Дняпро з даўніх часоў меў вялікае значэнне як транспартная артэрыя паміж Балтыйскім і Чорным морам. Па ім праходзіла асноўная частка гандлёвага шляху з варагаў у грэкі. Дняпро таксама з'яўляецца самай паўнаводнай ракой нашай краіны, так што нездарма ён увайшоў у фальклор беларусаў пад паважлівым імем бацька. Цікавосткі. Першы пантонны мост праз Дняпро быў пабудаваны ў 12 стагоддзі. Словы Мікалая Гогаля сталі крылатымі. Рэдкая птушка даляціць да сярэдзіны Дняпра. Міжнародны дзень Дняпра адзначаецца штогод у першую суботу ліпеня. У гэты дзень праводзяцца экалагічныя акцыі, фестывалі, навучальныя і забаўляльныя мерапрыемствы. Хочацца сказаць і мне, давайце беражліва захоўваць водныя багаці нашай краіны, каб Беларусь і надалей называлася і заставалася сінявокай. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!